На кар'еры якога чыноўніка Лукашенка паставіў крыж? Каго ён нечакана вярнуў ва ўладу і дзеля чаго, а таксама хто з яго верных паплечнікаў адправіўся на той свет? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенка працягвае ператасоўваць калоду сваіх сілавікоў і чыноўнікаў, і сёння ён навёў шораху максімальна нечаканымі адстаўкамі і прызначэннямі. Напрыклад, у адстаўку былі адпраўленыя адразу некалькі яго памочнікаў, але галоўным сюрпрызам, безумоўна, стала раптоўнае вяртанне ва ўладу легендарнай Надзеі Каткавец. Апошнія гады яе перакідвалі з пасады на пасаду ў рэгіянальных філіялах Беларускай нацыянальнай біятэхналагічнай карпарацыі, і здавалася, што хутка немаладую наменклатуршчыцу нарэшце адпусцяць на пенсію. Але ж не, і цяпер Лукашенка раптам згадаў пра верную чыноўніцу і прызначыў яе сваёй асабістай памочніцай па Магілёўскай вобласці. Надежда Николаевна, я вас знаю давно, вы человек активный, опытный, наверное, вот за столом никого нет. Все будет зависеть от того, насколько вы и дальше будете таким активным человеком. Цікава, што чым далей, тым часцей Лукашенка згадвае пра жанчын, якія былі побач з ім яшчэ на пачатку палітычнай кар'еры, і вяртае іх ва ўладу. Спачатку была Наталья Пяткевіч, ну а цяпер, як бачым, Надзея Каткавец. Загадкай застаецца, хто будзе наступным. Глядзіш, такімі тэмпамі з пенсіі вярнуць і Лідзію Ярмошыну. Цяпер зонай адказнасці Надзеі Каткавец стане любімы Лукашэнкам Шклоўскі раён, з якога будуць рабіць узорны рэгіён, каб пасля скапіяваць гэта і на іншыя. Але чым скончыліся мінулыя падобныя праекты, мы ўсе добра памятаем. Так, напрыклад, з роднай вёскі Лукашэнкі Копысі гадамі ляпілі так званую вёску будучыні, але скончылася ўсё тым, што Копысь вымірае так жа, як і ўсё астатняе беларускае сяло, хіба можа толькі трошкі павольнейшымі тэмпамі. Ну а на сённяшняй нарадзе Лукашенка зрабіў парадаксальную заяву пра тую самую Шклоўшчыну. По Шкловскому району, чтобы тут не было заблуждений, что вот я там работал в Шкловском районе когда-то, значит, я его и поддерживаю. Ничего подобного. Шкловчане не в восторге от того, что я частенько бываю в Шкловском районе. Ты знаешь меня давно, и там ничего не заржавеет. Сколько я буду работать, столько и внимания буду уделять. Но я хочу, зная хорошо Шкловский район, создать образцовый относительно район для копирования по всей стране. Это очень важно. Дапамагаць Надзеі Каткавец будзе новапрызначаны старшыня Шклоўскага райвыканкама Міхаіл Крыцкі. Пасля учорашніх разносаў Лукашэнкі мінулы кіраўнік раёна Сергей Барташ быў звольнены, і падобна, што гэта паставіла крыж на яго далейшай кар'еры. Бо яшчэ нядаўна Барташ быў тым жа памочнікам Лукашэнкі і пазней міністрам сельскай гаспадаркі, але цяпер яго паніжэнне да ўзроўню райвыканкама увогуле скончылася ганебным звальненнем. Вядома, што ў беларускай сістэме ўсякае бывае, часам кар'еры бюракратаў маюць самыя неверагодныя траекторыі, але гэтая адстаўка для Барташа з'яўляецца вельмі кепскім сігналам. Ну а замяніўшаму яго на Шклоўшчыне Крыцкаму Лукашенка выдаў вось такі запавет. Это вот с Надеждой Николаевной вы там разберетесь, плохо или хорошо, чтобы она тебе показала все твои косяки. Поэтому езжай в Шклову и исправляй. В помощь себе один контролер, второй, который спать не даст. Ну, и ты ж, имея в виду, за все за это отвечать надо. Ну а новым памочнікам Лукашэнкі па Мінску стаў высокапастаўлены спецслужбіст. Яшчэ нядаўна генерал-майор Дмітрый Рэўцкі быў намеснікам старшыні КДБ. Цяпер жа ён будзе адказваць за сталіцу. І ў прынцыпе такое прызначэнне не дзіўнае, бо любыя сацыялагічныя апытанні і даследаванні паказвалі, што найменшы рэйтынг у Лукашэнкі заўсёды быў менавіта у Мінску. Атрымліваецца, што за 30 гадоў жыхары сталіцы так і не змаглі палюбіць захапіўшага ўладу спрытнага аграрыя. Ну а цяпер, затым, каб гэтая нелюбоў не выходзіла за рамкі, і будзе прыглядаваць КДБшнік Рэўцкі. Таксама адной з яго галоўных задач будзе кантроль чыноўнікаў і сілавікоў, а таксама іншых высокапастаўленых лукашэнкаўцаў. Я говорю, в Минске особенность та, что не только в одном квартале, в одном дворе. И судьи, и следователи, и оперативники, они все живут в одном дворе. В этом большой плюс, но и недостаток приличный. Все друг друга знают. Поэтому ваше назначение связано с тем, чтобы вы не позволяли, вот, чтобы рука руку там мыла, как в народе говорят, и так далее.
Адметна, што папярэднікам Рэўцкага таксама быў выхадзец камітэта, але ўжо з іншага. Юрый Фралоў, прыйшоўшы з камітэта дзяржаўнага кантролю, на пасадзе памочніка па Мінску пратрымаўся 2 гады, але нічым за гэты час не адзначыўся. Падобна, што Лукашенка гэта палічыў хутчэй плюсам, чым мінусам, і цяпер Фралова вярнулі назад у дзяржкантроль, зрабіўшы яго кіраўніком КДК па Магілёўскай вобласці. Акрамя таго, новым памочнікам-інспектарам па Гомельскай вобласці быў прызначаны Юрый Валяваты. Дагэтуль ён працаваў першым намеснікам старшыні Гродзенскага аблвыканкама. Цікава, што сваім новым памочнікам Лукашенка адкрыта прагаварыў, што гэтая праца прама паўплывае на тое, куды далей пойдзе іх кар'ера ва ўладзе. Ну, вы понимаете, что должность помощника – это должность такая временная, промежуточная, если откровенно говорить. У вас определенные перспективы, не могу сказать большие, малые, но определенно. Вы знаете, что помощников после их успешной работы мы с удовольствием продвигаем на другие должности. А на развітанне Лукашенка падзяліўся сваімі перажываннямі пра ўраджай і нават заявіў, што будзе прасіць нябесную канцылярыю, каб Гасподзь даў сухую пагоду на перыяд жніва. 7 ліпеня памёр пісьменнік, чыноўнік і адстаўны міліцэйскі генерал Нікалай Чаргінец. Яму было 88 гадоў. У савецкія часы ён зрабіў выдатную кар'еру ў крымінальным вышуку, прайшоўшы шлях да начальніка адпаведнага ўпраўлення ў Міністэрстве ўнутраных спраў БССР. У 80-х Чаргінец быў дарадцам у Афганістане, а таксама атрымаў вучоную ступень кандыдата юрыдычных навук і званне генерал-лейтэнанта ўнутранай службы. Шырокую вядомасць ён набыў у якасці аўтара так званых міліцэйскіх дэтэктываў, напісаўшы агулам каля паўсотні кніг, частка якіх нават была экранізаваная. У часы незалежнай Беларусі Чаргінец падтрымліваў Лукашэнку, быў яго даверанай асобай на выбарах ды актыўна ўдзельнічаў у працы рознага роду праўладных палітычных структур. Напрыклад, ён узначальваў пастаянную камісію Савета Рэспублікі па міжнародных справах і нацыянальнай бяспецы. Ну а ў 2022 годзе Лукашенка прысвоіў Чаргінцу ганаровае званне народнага пісьменніка Беларусі. Да таго гэтае званне мелі Васіль Быкаў, Іван Меліш, Янка Брыль ды іншыя класікі. Ну а Чаргінец стаў першым народным пісьменнікам Беларусі, які ніколі не пісаў па-беларуску. Лукашенка выказаў сям'і Чаргінца свае афіцыйныя спачуванні, назваўшы нябожчыка выбітным пісьменнікам і дзяржаўным дзеячам. Кіраўнік Акадэміі навук Владзімір Каранік пайшоў у народ, але народ гэтага не ацаніў. Чыноўнік параіў беларусам ездзіць на метро і сам падаў прыклад, апублікаваўшы ў сацыяльных сетках фота з мінскай падземкі. Ён дадаў, цытата: «Забудзьцеся пра заторы і выбірайце метро. Гэта не толькі самы хуткі спосаб дабрацца да месца, але яшчэ і камфортны, бяспечны і бюджэтны варыянт». Канец цытаты. Губернатар Гродзенскай вобласці Юрый Караеў просіць прывезці ў яго рэгіён работнікаў з Цэнтральнай Азіі. Прымаючы узбекскую дэлегацыю, беларускі чыноўнік прызнаў дэфіцыт кадраў на Гродзеншчыне і папрасіў гасцей неяк дапамагчы. Цытата: «Не сакрэт, што ў нас дэфіцыт працоўнай сілы ў вёсцы, а ў іх ва Узбекістане дэфіцыт працы. І таму я прапанаваў, што невялікую колькасць працавітых непітушчых, якія імкнуцца зарабіць, мы гатовыя прыняць, каб яны працавалі ў нас. Мы не збіраемся перагружаць вобласць і насельніцтва мігрантамі ні ў якім разе. У нас у краіне гэты працэс кантралюецца больш жорстка, чым дзе-небудзь». Канец цытаты. Праўда, пра якую колькасць работнікаў ішла гаворка і што адказалі Караеву на такую прапанову госці, пакуль невядома. У Светлагорскім раёне малая дзяўчынка з'ела бабуліну таблетку і памерла. Вядома, што пажылая жанчына дастала лекі і пайшла па ваду. У гэты момант дзяўчынка, якой не было і года, здолела самастойна выцягнуць з блістара літаральна адну таблетку і яе з'есці. Якія канкрэтна гэта былі медыкаменты, невядома, але выратаваць малую медыкі, на жаль, не змаглі. Грамадзянку Беларусі вызвалілі з цэнтра онлайн-махлярства ў М'янме. Пакуль што яе імя не называецца, але вядома, што жанчына пераведзеная ў міграцыйны цэнтр таіландскага горада М'явадзі. Цікава, што гэта адбылося неўзабаве пасля візіту Лукашэнкі ў М'янму, які прайшоў 2 ліпеня. Потым стала вядома, што Беларусь нават адкрые ў гэтай азіяцкай краіне сваё пасольства. Праўда, ці звязанае вызваленне беларускі з гэтым візітам, пакуль невядома. Раней падобнае працоўнае рабства скончылася
загадкавай трагедыяй як мінімум для адной беларускі. У мінулым верасні стала вядома пра знікненне ў М'янме 26гадовай грамадзянкі Беларусі Веры Краўцовай. Тады ў расійскіх СМІ пачала распаўсюджвацца інфармацыя пра тое, што беларуска стала ахвярай махлярскага цэнтра ў М'янме і была жорстка забітая. У сваю чаргу Міністэрства замежных спраў Беларусі паведаміла толькі, што дакументы аб смерці дзяўчыны былі падробленыя, і з таго часу больш пра Краўцову нічога не вядома. Яшчэ адзін вядомы беларускі артыст, які нядаўна спяваў і міліцыі, і Лукашэнку, цяпер аказаўся пад забаронай і пайшоў працаваць у таксі. Цяпер за стырном машыны можна будзе сустрэць Паўла Клышэўскага, саліста гурта «Цяні талкай». Раней гэты ансамбль быў беларускім аналагам расійскага «Любэ». Яны спявалі песні пра радзіму і рознага роду сілавыя структуры, што забяспечвала пастаянны ўдзел у дзяржаўных канцэртах. Гурт выступаў на днях міліцыі, а ў 19-м годзе на адкрыцці рэстарана «Лебяжы» «Цяні талкай» спяваў нават перад Лукашэнкам. Але ў 20-м годзе музыкі асудзілі гвалт і беспраўе, якое ладзілі ў Беларусі былыя героі іх песень. «Цяні талкай» аказаўся ў чорных спісах і згубіў магчымасць даваць канцэрты. Прычым кісларод гурту перакрывалі паўсюль, дзе толькі магчыма. Напрыклад, артысты працягвалі збірацца ў сваёй студыі і ладзілі стрымы для падпісчыкаў, але ім без прычыны не працягнулі арэнду памяшкання. Тады Клышэўскі спрабаваў зарабіць у сферы грамадскага харчавання і адкрыў бар, але папрацаваць спакойна паспеў толькі 4 дні, бо потым улады яго закрылі нібыта за антысанітарыю. У выніку музыка вырашыў ісці ў таксісты, як да таго зрабіў іншы забаронены спявак Аляксей Хлястоў. Вось такія навіны серады. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.